Вітаем, даражэнькія! Субота, 4 красавіка. Раніца з Белсатам пачынае новы дзень. У студыі Святлана Зянковская і Анатолій Шырвель. Сёння мы пагаворым пра тое, як беларусам абнуляюць пашпарты. Спытаем ксяндза пра велікодныя забабоны, а таксама будзе гаворка, пра што? Пра беларускую моладзь. Таму і пытанне нашае сёння пра маладых. Як вы думаеце, якія яны? Чаго хочуць сучасныя падлеткі? Яны, конечно, інакшыя. Яны не бачылі света без камп'ютараў і соцсетак, і, здаецца, менш чытаюць. Мы часта не можам іх зразумець. Падлеткаў звычайна лаюць, але, можа, не варта гэта рабіць. Можа, яны разумнейшыя за нас, проста разумнейшыя. Пішыце, што вы думаеце наконт гэтага. А да нас хутка завітае госць паразмаўляць пра тое, як беларусам пачалі абнуляць пашпарты. Давайце згадаем гэтую навіну. Вызваленне абяцала беларускім палітвязням пачатак новага жыцця. Аднак для тых, каго сілай выправілі за межы краіны, свабода аказалася з горкім прысмакам. Менск пачаў сістэмную практыку анулявання пашпартоў. Першыя сігналы паступілі ад тых, хто выйшаў на волю яшчэ летась. Людзі, якія атрымалі дакументы на рукі пры выездзе, вырашылі спраўдзіць іх статус праз афіцыйныя сервісы. Вынік ашаламіў. Пашпарты, якія павінны былі дзейнічаць яшчэ гадамі, пазначаны ў сістэме МУС як несапраўдныя. Спраўдзіць статус свайго дакумента можа любы грамадзянін Беларусі на сайце Міністэрства ўнутраных справаў у раздзеле «Праверка несапраўдных дакументаў». Для гэтага трэба зарэгістравацца ў асабістым кабінеце. Менавіта там дзясяткі былых вязняў пабачылі запіс, які фактычна анулюе іх юрыдычную сувязь з дзяржавай. Пры гэтым у беларускім заканадаўстве няма прамых падставаў для такога кроку. Пашпарт становіцца несапраўдным толькі пры страце грамадзянства, але паколькі фармальна яно захоўваецца, улады выкарыстоўваюць бюракратычную шчыліну, пазначаюць дакументы як непрыдатныя для выкарыстання праз нібыта страту альбо пашкоджанне. Наступствы гэтага кроку катастрафічныя. Усе банкаўскія карты, сім-карты і доступ да дзяржаўных электронных паслуг блакуюцца аўтаматычна. Звесткі пра несапраўднасць з вялікай імавернасцю трапляюць у базы Інтэрпола, што можа прывесці да затрымання чалавека на любой мяжы. Акрамя таго, без дзейнага пашпарта немагчыма афіцыйна ўладкавацца на працу ці нават заключыць дамову арэнды жылля. Ануляванне пашпартоў – гэта новая форма гібрыдных рэпрэсій. Рэжым стварае для сваіх апанентаў сітуацыю прававога вакууму, дзе чалавек фізічна вольны, але юрыдычна больш не існуе. Кажуць, сітуацыя патрабуе разбору, і трэба разабрацца, што ж это за такая гісторыя з пашпартамі, што яна азначае з прававога пункту гледжання перш за ўсё, і дапаможа нам у гэтым праваабаронца, былы палітвязень Леонид Судаленко. Добрый дзень, спадар Леонид. Добрый дзень, спадар Леонид. Добрай раніцы. У сераду з'явілася інфармацыя, што былым палітвязням, якіх вывезлі з Беларусі, анулююць пашпарты. Раскажыце, калі ласка, пра гэта больш падрабязна, ці былі раней такія выпадкі? Так, у публічнай прасторы з'явілася інфармацыя пра тое, што у тых палітвязняў, якіх вызвалялі ў снежні, 13 снежня, вось ануляваныя пашпарты. Гэта у тым ліку і тычыцца маіх сябраў, калегаў па праабароне, Бяляцкага Алеся, Уладзі Лабковіча. Яны таксама заявілі пра тое, што не прайшлі праверку, ці праверылі свае пашпарты, а яны ўжо ануляваныя. Так, як гэта будзе ўплываць на іх сённяшні стан? Дзякуй і літоўскаму ўраду, і польскаму ўраду, як бы гэтыя пытанні вырашаныя. Я маю на ўвазе з легалізацыяй. Самае галоўнае, што нават з даведкай, без пашпарту, палітвязні ўсё ж у рэшце рэшт атрымліваюць тут легалізацыю, і, в прынцыпе, можна далей атрымаць паспарт замежніка, што дазволіць тут у межах краін еўразвязу свабодна перамяшчацца. Тым не менш, калі казаць пра будучае вяртанне назад, вядома, што праз мяжу немагчыма прайсці мяжу беларускую, ці то з боку Польшчы, ці то з боку Літвы, калі ў чалавека наогул адсутнічае пашпарт. Як гэта сітуацыя у будучыні будзе вырашацца, пакуль ніхто не скажа, таму што назад па даведцы ў краіну наўрад ці хто пусціць. Вось я бачу тут хутчэй адразанне вяртання назад, такую самую галоўную праблему, таму што безумоўна, ёсць праблемы з легалізацыяй, але я ўжо сказаў, што яны вырашаюцца.
Ну, здаецца, што беларускі рэжым прама такі лідар у вынаходніцтве спосабаў, як правіць дно чарговы раз. Але вось гістарычна, ці сапраўды гэта сітуацыя унікальная, чыста беларуская, ці ў гісторыі былі ўсё ж прэцэдэнты з ануляваннем пашпартоў уласным грамадзянам? Ну, безумоўна, самы такі свежы прыклад, гэта некалькі год таму, мабыць, у 2023 годзе у Нікарагуа тады, калі высылалі палітвязняў, іх пазбаўлялі нават грамадзянства. Безумоўна, беларускі прыклад не самы жорсткі, таму што ануляванне пашпарту не з'яўляецца пазбаўленнем грамадзянства. Фактычна усе тыя людзі, у якіх пашпарты анулявалі, яны застаюцца грамадзянамі Беларусі. Але ж у базавы закон пра грамадзянства беларускія ўлады ўжо ўнеслі пэўныя змены. Вось памятаеце гэтай публічнай заявы і Лукашэнкі, і міністра МУС Кубракова, якія казалі пра тое, што трэба наогул пазбаўляць грамадзянства і забараняць уезд у краіну, нават гучала да 30 гадоў. Тым маецца на ўвазе, хто па іх меркаванні здзейсніў крымінальныя злачынствы экстрэміскай ці нават тэрарыстычнага такога накірунку. А ўвогуле, ці ёсць у беларускім заканадаўстве падставы для анулявання пашпартоў? Ну, безумоўна, ёсць жа гэты базавы, мабыць, 294 указ пра пашпарты. Там ёсць пералік гэтых усіх падставаў. Гэта ці смерць чалавека, ці перамена імя, прозвішча, напрыклад, да, там страта, крадзеж пашпарту. Усё гэта падставы законныя, яны прапісаны ў базавым законе. Калі па законе дазваляецца прызнаць, ануляваць той ці іншы пашпарт. Але вось як палітычнай санкцыі такога там няма. І безумоўна, гэта палітычны пераслед. І безумоўна, гэта такая новая, скажам, сітуацыя, з ёй трэба яшчэ разбірацца. Ці анулявалі пашпарты толькі ў тых, каго вывезлі ў снежні, ці будуць ануляваць пашпарты, каго вывозілі ў верасні мінулага года, ці зараз, каго вывозілі ў сакавіку. Будзем сачыць за гэтай сітуацыяй, але падкрэсліваю, гэта сітуацыя новая. Які далейшы крок зробіць беларускі рэжым, пакуль невядома, будзем назіраць. А якая можа быць рэакцыя вось праваабаронцаў і тых інстытутаў, якія займаюцца міжнародным правам? Ці, ну як гэта расцэньваецца, як пазбаўленне грамадзянства, як парушэнне правоў чалавека, як гэта можна кваліфікаваць? Гэта злачынства рэжыму, бо гэта сапраўды злачынства, пакідаць людзей без дакументаў, падвяргаць іх яшчэ нейкаму эмацыянальнаму такому ціску і псіхалагічнаму, і проста пераследу за мяжой. Безумоўна, вы маеце рацыю. Безумоўна, гэта пазбаўленне права на грамадзянства. Першы крок да безграмадзянства, можна сказаць так. Акрамя таго, гэты крок таксама закранае свабоду перамяшчэння, права на прызнанне правасуб'ектнасці, да, і абарону ад адвольнага ўмяшання ў прыватнае жыццё. Таксама можна канстатаваць, што дзяржава такім шляхам умешваецца ў прыватнае жыццё кожнага грамадзяніна, у якога ануляваны пашпарт. Фактычна ідзе размова пра выключэнне людзей з прававога поля і стварэнне вялікай рызыкі без грамадзянства. То якой можа быць все-таки рэакцыя вось праваабаронцаў і вось гэтых міжнародных прававых інстытутаў? Як вы будете рэагаваць? Безумоўна, трэба гэта ўсё апублічваць, збіраць звесткі, апублічваць гэтыя звесткі, казаць пра тое, што палітычныя рэпрэсіі вынаходзяць новыя формы ў Беларусі. Не маўчаць, гэта самае галоўнае. Таксама я раю кожнаму, у каго ануляваны пашпарт, уступаць, усё ж спрабаваць уступаць у камунікацыю з беларускім рэжымам. Часам яны яшчэ адказваюць на запыты. Не заўсёды, канешне, таму што, паколькі я ўжо сказаў, калі яны нас выкрэсліваюць з прававога поля, дык яны нават і не адказваюць. Тым не менш, спрабаваць усё ж атрымаць адказ, на якой падставе у таго ці іншага чалавека ануляваны пашпарт. Таму што, зноў жа, вяртаючись да базавага закона, мы кажам, што такой падставы, як палітычны пераслед, у законе няма. І, безумоўна, гэта прававое безмежжа.
Мгм. А ці дае гэтае рашэнне ўладзе нейкую практычную карысць рэжыму, акрамя ціску на былых палітвязняў? Нафта падзешавее ў іх можа. Ага. Нафта навряд ці падешавее, але, канешне, у пэўнай ступені абмяжоўвае людзей у распаражэнні маёмасцю, фінансамі, ускладняе, мы ўжо казалі пра тое, легалізацыю за мяжою, так, робіць былых палітвязняў больш залежнымі ад рашэнняў дзяржавы, невядомы далейшы правовы статус гэтых грамадзян, да. Ну і, безумоўна, гэта такі сігнал іншым, што нават пасля вызвалення вы все равно знаходзіцеся под контролем. Вось, напэўна, такую мэту перед сабой ставіла ўлада, каб у тым ліку і на гэтых прыкладах паказваць, глядзіце, што будзе з вами, калі вы раптам будете займацца, па іх версіі, экстрэмізмам ці нават тэрарызмам. Такія сядзяць і пагражаюць там, глядзіце нашы рукі длінныя, да? Вельмі мне цікава, я думаю, і Святлане таксама. А вось як это выглядае ў трэку гэтых перамоваў з Трампам, з ЗША, перамовы, якія вядзе рэжым? Як гэта можа паўплываць, не паўплываць вось на гэтыя перамовы, на працэс вызвалення беларускіх пазняволеных? Бо ну, як бы беларускі бок быццам бы дэклараваў, што ну, конечно, мы ідзем на саступкі, мы выпускаем, а на самай справе пакідаюць, імкнуцца зрабіць усё, каб людзей трымаць на ланцужку нават за мяжой. Бачыце, Лукашенко уже нават кліфт свой, напэўна, прасаваў, рыхтуючись до візіту у Белы дом, але в апошні час стало вядома, што Трамп яго не запрашае толькі на гэты сусветны, гэты, як ён там завецца, сусветны гэты форум мировы, гэты, ці як яго Рада там мира. называюць, да, і вы правильно сказали, да, Рада мира. Ну и, безумоўна, беларускі рэжым падвышае, напэўна, стаўкі ў гэтай гульне под назваю «Сделка» ці перамовы з амерыканскім бокам. Безумоўна, гэта паўплывае. Не ўспеў амерыканскі бок паставіць пытанне пра тое, што беларускі рэжым павінен пакідаць людзей у краіне. І мы бачым, што з 250-235 ўсё ж засталіся ў краіне, так? А тут новая, вам, калі ласка, новая такая форма рэпрэсій, ануляванне пашпартоў. І зараз амерыканскаму боку магчыма прыйдзецца займацца яшчэ і гэтым пытаннем, ставіць гэтае новае пытанне, ну то бок траціць час на перамовы, каб усё ж гэтыя рэпрэсіі, вось такія новыя формы рэпрэсій беларускі рэжым не прымяняў у дачыненні да тых людзей, якіх ён вызваляе праз так званае памілаванне. А вось што рабіць чалавеку, які апынуўся ў такой сітуацыі? Ці можна абскардзіць гэтае рашэнне або дамагчыся дапамогі праз міжнародныя інстытуты? Ну, бачыце, абскардзіць можна толькі тое, што ляжыць у прававым поле. Мы ўжо сказалі з вами пра тое, што гэта прававое бязмежжа. То бок, гэтыя вось факты, гэтыя дзеянні, яны не прапісаны ў законе. А калі няма ў законе, то немагчыма абскардзіць. Але мы ўжо сказалі з вами пра тое, што і маўчаць не трэба. Я ўжо сказаў пра тое, што трэба спрабаваць уступаць у камунікацыю з беларускім рэжымам і, конечно, не маўчаць. Як мага шырэй распаўсюджваць інфармацыю пра тое, што беларускі рэжым вынаходзіць новыя формы рэпрэсій. Таму што, калі уже мы казалі, калі яны внеслі ў базавы закон палажэнне пра тое, што нават грамадзянства, атрыманае па нараджэнню, яны ж яго не пазбаўляюць, а як бы закамуфлявалі ў такую форму, згубіў. Калі чалавек здзейсніў экстрэмісцкае ці нават тэрарыстычнае крымінальнае злачынства па версіі ўлады, то ён можа згубіць грамадзянства. Бачыце, як яны абайшлі? Таму што і асноўны закон беларускай канстытуцыі, і міжнародныя правовыя акты, яны ж кажуць пра тое, што нельга чалавека пазбаўляць адзінага грамадзянства, атрыманага у тым ліку і па нараджэнню. А тут беларускі рэжым пайшоў праз страту і такім чынам як бы кажа, што гэта віна сама
самого чалавека. Ён здзейсніў злачынства, значит, страціў грамадзянства. Ці пойдзе беларускі рэжым на гэты крок? Ну, бліжэйшы час пакажа. Але вось гэта першая ластаўка, як кажуць, да таго, што вось першы крок да безграмадзянства, таму што, ну, так сабе, скажу, адчуваць без пашпарту ў кішэні, ці з пашпартам, які ведаеш пра тое, што ён ануляваны. Вы уже казалі пра тое, што і тут жа і Інтэрпол могуць яны уключіць, так, і, напрыклад, дзесьці я набуду квіток на самалёт, а дзесьці мяне в аэропорту могуць і затрымаць, і прыйдзецца час губляць, каб даказваць на тое, што ты не тэрарыст, ды не экстрэміст. Але мы жывем у прававым полі, тут у краінах Еўразвязу. Я думаю, што гэтыя пытанні, яны будуць хутка вырашацца на карысць нас, беларусаў, якія вымушаны былі пакінуць часова сваю родную хату. Ну, вось якраз пра нас, беларусаў, якія вымушаны былі пакінуць. Спадар Леанід, напрыканцы нашай размовы, давайте паразважаем все-таки над рызыкамі. Ці можа гэта практыка, вось, якая прыменена зараз у дачыненні былых палітвязняў, ці можа гэта практыка пашырыцца на ўсіх, хто з'ехаў з Беларусі пасля 20-го года, пасля выбараў, пасля пратэсту? Ну, вось, бачыце, мы уже сказали, што гэта новая форма рэпрэсій. Беларускі рэжым зрабіў гэты крок і будзе назіраць за сітуацыю, у тым ліку і за міжнароднай рэакцыі. Той жа спецпасланнік Трампа Коул, як ён гэта, як кажуць, праглытне гэтую навіну, ці зараз ён уступіць у перамову з беларускім рэжымам, каб яны спынілі гэтую ганебную практыку. Усё будзе залежыць ад гэтых складнікаў, так? Як на гэта будзе рэагаваць у тым ліку і міжнародная супольнасць. І ад гэтага залежыць вось далейшая сітуацыя. Калі праглыне амерыканскі бок у першую чаргу, таму што ён вядзе перамовы з беларускім рэжымам, больш беларускі рэжым сёння, акрамя як амерыканскі бок, ён ні з кім не перамаўляецца, з намі ён не хоча садзіцца за стол перамоваў, я маю на ўвазе з тымі беларусамі, якія з'ехалі. І зараз вось ідзе такая гульня, і час пакажа, вось, калі не будзе рэакцыі, то, безумоўна, рэжым пойдзе далей, і будзе у нас і тое, што адбывалася ў Нікарагуа, напрыклад. Магчыма, гэта таксама беларускі рэжым уключыць, таму што мы ж бачым яшчэ адзін фактар, які вельмі нервуе дыктатара, гэта тое, што ён можа ў хуткім часе пакласці сабе ў кішэню, у тым ліку і ордэр на арышт, маючы на ўвазе міжнародны крымінальны суд. Але гэта ўжо іншая такая навіна, но тым не менш яна таксама вось у гэтым звязку прысутнічае. Да, дзякую вялізнае. На жаль, выйшаў час на нашу размову. Дзякуй за змястоўныя адказы. Дзякуй вялікі, спадар Леанід. Добрага дня і жыве Беларусь. Жыве вечна. Жыве вечна. Нагадаю, пра новыя праблемы з пашпартамі беларусаў нам расказаў былы палітвязень, праваабаронца Леанід Судаленко. Дарэчы, я не запытаўся яго, што з яго паспартам. Ну ладно, у наступны раз. Трэба, ведаеце, што трэба якіх-небудзь добрых навінаў трохі ў нашу раніцу, па гэтаму такі патрэбен дэтокс, паглядзім, што там робіцца ў свеце хорошага. Пасля доўгай паўзы чалавецтва зноў робіць крок да месяца. Місія Артэміс-2 паспяхова стартавала ў ЗША з касмадрому на мысе Канаверал. Гэта першы пілатаваны палёт да месяца за апошнія 54 гады. У космас карабель «Арыён» вывела самая магутная і адна з найбуйнейшых у свеце ракета-носьбіт Space Launch System. На борце «Арыёна» 4 астранаўты. Сярод іх першая жанчына і першы афраамерыканец, якія бяруць удзел у такой місіі. За 10 дзён экіпаж павінен абляцець месяц і вярнуцца на зямлю. Старт некалькі разоў пераносілі праз тэхнічныя праблемы, але цяпер усё прайшло паспяхова. Гэта другі этап новай месяцавай праграмы НАСА. Першы беспілотны прайшоў у 2022 годзе. А ўжо наступны крок – высадка чалавека на месяц у 2028. Мэта амбітная, не проста вярнуцца, а замацавацца, стварыць базу і падрыхтаваць глебу для палётаў на Марс. У чаканні Вялікадня ў Брусэлі адкрылі выставу шакаладных велікодных яек. Свае працы прадставілі 40 найлепшых шакаладных майстраў Бельгіі.
Кожная яйка ручная праца і асобная гісторыя і каштуе адпаведна каля 900 еўраў. Усе сродкі ад продажу накіруюць на даследаванне ў галіне барацьбы з ракам. Сакрэт бельгійскага шакаладу ў тым, што мы бельгійцы яшчэ вельмі даўно, больш за стагоддзя таму, зразумелі адную рэч. Какава-боб – гэта як спецыя, чым мацней яго здрабніць, тым мацнейшы водар ды смак. Менавіта гэта робіць наш шакалад такім насычаным. Сёлета галоўная тэма выставы рух, і майстры інтэрпрэтуюць яе кожны па-свойму. Я стварыў залатую карусель і карэту з яйкам усярэдзіне. Вялікдзень – гэта пра магію і для дзяцей, і для дарослых. Ты глядзіш на яйка, і яно нібыта вяртае цябе ў казку. Кожны можа прыдумаць сваю уласную гісторыю. І, відаць, галоўнае пытанне – вы б такое з'елі ці ўсё ж пакінулі як экспанат? У Мадрыдзе набірае папулярнасць новы фармат вечарынак. Замест ночы раніца, замест кактэйляў спорт. Адзін з самых папулярных клубаў гораду гэтым разам адчыніўся ў дзень і сабраў сотні людзей. Каля 700 чалавек у красоўках і спартыўнай уніформе спачатку бегалі, займаліся фітнесам, а пасля танцавалі пад сеты дыджэяў. Я магу сумяшчаць здаровы лад жыцця і трэнінгі з дачыненнямі з людзьмі, якія маюць падобныя інтарэсы. Есці здаровую ежу і, як кажуць, атрымліваць сапраўдны дафамін. Удзельнікі адзначаюць, гэта магчымасць атрымаць лепшае з двух светаў – і вечарыну, і спорт. І галоўнае, без наступстваў на раніцу. Гэта значна лепш. Быць у форме, добра харчавацца, займацца спортам і адчуваць сябе прадуктыўнай. Гэта значна лепш, чымся гуляць усю ноч і потым адчуваць сябе дрэнна. Арганізатары упэўненыя, гэта ўжо не проста тренд, а новая культура адпачынку. Вітаю, Ярослав. Добрай раніцы, І добрай раніцы. што ты нам сёння новага падрыхтаваў? Ох, ну зараз будзем крышачку весяліцца. Давайте пачнем з чаго ляпшэйшага, то бок з музыкі, а дакладней, вось ведаеце, з такой белдзярж эстрады. Не ведаю чаму. Не. Але мне на гэтым тыдні трапіліся некалькі відосаў ад дзяржаўнага спевака Германа Тітова. І не надта разбіраюся ў музыцы, ў беларускай папсе, але ведаеце, нешта павесялілі мяне гэтыя відосы. Давайте паглядзім. Давайте. Мой гастрольный тур продолжает уверенно шагать по стране. Спасибо всем огромное, кто приходит на мои концерты. Практически везде аншлаги. У меня вопрос. Город Пинск. А что с вами такое? Почему так мало продано билетов? Якія варыянты? Везде аншлаги як у Пінску, я так разумею. Ну, можа, там прафсаюзы ўжо на Гэта выход. дакладна беларускі Не спевак? распрадалі Ні, што білеты. па-руску? Прывітанне Пінску. Але я побачыў яшчэ адзін відосік і зразумеў, што, ведаеце, калегі, тут не ў Пінску справа. Давайте яшчэ паглядзім. Город Брест. А у вас что происходит? Ладно, с Пинском все получилось. А в Бресте почему так плохо продаются билеты? Это такі спосаб уціску. Так, Можа так. быць, я не ведаю, чым там І скончыцца. куплялі, і не купляйце, вот мы так скажу. Карацей, але зразумела для мяне адно, што ў Берасці сапраўды ёсць у людзей музычны густ. І ведаеце, далей я пайшоў у канспіралогію. Вы ведаеце, хто павінен быў выступаць у Берасці напрыканцы 25-го года? Олег Газманов. Ну, блізка, але давайте побачым. Стас Михайлов. Зараз мы побачым. Шаман хацеў прыехаць у Брэст і таксама не змог прадаць свае білеты, таму Брэст просто топ. Маюць там людзі вось такі вось музыкальны. Наше сэрца, які зваць. І ведаеце, моя канспіралогія пайшла яшчэ далей. У 24-м годзе той самы Герман Тітоў напісаў песню «Два прэзідэнта». Ну, не трэба тлумачыць, якія прэзідэнты, да? Камены. Ну, не зусім. Дык вось, Герман Тітоў прапанаваў спець гэтую песню дуэтам з Шаманавым. Шаманам. І ведаеце, калі б гэты фіт адбыўся, ён адбыўся бы, можа, у розных частках гэтага свету, але не ў Брэсце, бо мы ведаем, што там людзі любяць добрую музыку. Ну, вось такія вось рэчы, але давайте далей, хачу яшчэ адну вам прэзентаваць тэмку. Ведаеце, ёсць цяпер такая велізарная тэма, якую абмяркоўваюць у соцсетках, масавы пераезд расейцаў у Беларусь. Маўляў, у нас там і інтэрнэт, і тэлеграм ёсць у Беларусі, ўсё добра. Азія свабоды. Да, але не проста так яны пераязджаюць у нашу краіну, з сабой яны везуць, ну, такія пэўныя тэмкі. І зараз пабачыце, якія.
Русские массово скупают нашу белорусскую недвижимость. И это правда. Действительно, огромное количество запросов на данный момент есть о приобретении недвижимости россиянами в Беларуси. Но вопрос какой недвижимости? А именно примерно вот такой, который вы сейчас видите. Только это квартира, а они ищут дома. И дома они ищут за 500-1000 долларов. То есть им даже не важно, какой район, город, там, пускай хоть это будет Гомельская область, деревня Запердище, но главное же за 500 долларов. Ну, давайте я вам тут яшчэ так патлумачу, што бок расейцы прыязджаюць у Беларусь, набываюць танную недвігу, неістотна ў якім стане, неістотна дзе, галоўнае, каб таннай у Беларусі. Стаць рэзідэнтам. Ну, блізка. І вось у гэтым рылсы, у другой яго частцы, ёсць, ну, такая думка аўтара, чаму расейцы гэта робяць. Давайте побачым. А ну-ка, аўтар патлумач нам. Для чего это и почему? И мне пришла мысль такая в голову. А что, если это связано с тачками? То есть у них большие сборы, у них там растаможка серьезная, и, соответственно, почему бы не отработать такую схему, как получить регистрацию, зарегистрировать тачку на белорусских номерах и кататься у себя и без проблем. О, насамрэч, можа, так і ёсць. Ну, можа быць. Хочется сказать тем самым двум прэзідэнтам, про которых хотел петь вот гэты Герман Титов. Герман Титов, тезка космонавта, содрал его, и на самом деле его не так зовут. Хочется сказать, хватит уже здекваться над людьми. Ну, елки. Сходите уже, купите нормально могли куплять тачки, не купляючи некую халупу неведомо где. Ну. Зноў тут Беларусь дапамагае абыходзіць расіянам нейкія абмежаванні. І напрыканцы давайте яшчэ одно відэа, якое мяне ці то павесяліла, ці то напужала, я вось зараз будзем выясняць. У Макранах, Маларыцкім раёне адкрылі новую памежзаставу. Але тут істотна не сам факт істотны, а тое, які рылс на гэтую тэму апублікавала інстаграм-старонка газеты «Зара». Это ж мяжа з Украінай. Ну, напэўна, так. І вось паглядзіце, які рылсік быў. Генеральному директору открытого... Это реально, это не запаволивание, это вот так вот. Ау. Гэта не нейкая там тэхнічная хіба, гэта сапраўды так выглядала. Я не ведаю, чаму вось так, можа, такі, не ведаю, мастацкі ход. Урачысты момент. Да, і вось гэты рылс доўжыцца хвіліну, і ён ідзе вось так запаволена. І ведаеце, калі там пачынае гуляць аркестр, ну давайте просто послухаем. Расцягнулі урачысты момант просто. Ту-ту. Пахаронны марш нагадвае. Карацей, неяк так адкрывалі гэтую памежзаставу. Ну не пужайся, жахацца няма чаго, гэта, на жаль, рэальнасць сучаснай Беларусі, але здаецца мне, што нейкія партызаны ўвесь час паказваюць пасхалкі так званыя. Можа быць, гэта і так. Ну што, чакаем цябе вельмі хутка ўжо з адказамі на наша галоўнае пытанне. Сёння мы цікавімся, што нашы гледачы думаюць пра сучасных падлеткаў. У Польшы ёсць хорошае слово «настоляткі». Якія яны? Ці будуць лепшыя за нас? Але для цябе у нас зараз іншае пытанне. Ці ведаеш ты, у якіх краінах свету існуюць самыя вялікія дыяспоры Беларусі? Да, правераем. Блин, ну так интуитивно хочется сказать, что может Польша, Украина, Россия. Ну, это бок. А я чаму все думаю, Канада ці Австралія. А я про США так само думаю. Ну, США там всіх шмат. Ну, добре, ці маєш ти рацію, ці маємо увогуле усе тут рацію. Зараз доведаємося з сюжетом. Сёння беларускі свет выглядае зусім інакш, чым дзесяцігоддзя таму. Пасля падзеі 20-го года краіну пакінулі па розных ацэнках каля 500 тысяч чалавек. Гэта была хваля інтэлектуальнага выбуху, якая ператварыла Варшаву, Вільню, Тбілісі ды іншыя гарады ў новыя цэнтры беларушчыны. Але калі зірнуць у мінулае, становіцца відавочным. Беларусы – гэта нацыя пілігрымаў, якія рассяляліся па планеце больш за 150 гадоў. Першы маштабны зыход пачаўся яшчэ ў канцы 19-го стагоддзя, калі ў перыяд да канца Першай сусветнай амаль мільён нашых землякоў выправіліся за акіян у пошуках хлеба і зямлі. У ЗША, Канадзе, Аргентыне яны часта запісваліся як рускія ці палякі. Наступная драматычная хваля накрыла свет пасля Другой сусветнай. Гэта былі людзі, якія не жадалі вяртацца ў сталінскі Савецкі Саюз. Яны селі ў амерыканскім Саут-Рыверы, канадскім Таронта, аўстралійскім Мельбурне, ды шмат яшчэ дзе далёка ад межаў нашай краіны.
Гэтая хваля міграцыі стварала паралельную Беларусь з уласнымі газетамі, школамі, урадам у эміграцыі. Паралельна ў самім Савецкім Саюзе ішла схаваная міграцыя. Сотні тысяч беларусаў ехалі на будоўлі ў Сібіры і засвойваць цаліну ў Казахстане. Гэта тлумачыць, чаму ў Расіі сёння пражывае самая вялікая колькасць людзей з беларускім паходжаннем. Распад Саюза ў 90-е справакаваў новы зыход. Больш за 130 тысяч чалавек з'ехалі толькі ў Ізраіль у межах яўрэйскай рэпатрыяцыі. А Германія і Штаты прымалі нашых навукоўцаў, якія ратаваліся ад фінансавага калапсу. Сёння ў сярэдзіне 20-х гадоў беларускі свет – гэта глобальная сетка ад Каліфорніі да Тель-Авіву. Мы навучыліся жыць без межаў, але галоўнае пытанне застаецца адкрытым. Ці стануць гэтыя мільёны людзей тым падмуркам, на якім будзе будавацца новая Беларусь, калі для гэтага надыдзе час? Вось так раскідала беларусаў па свеце. Здаецца, на кожным кантыненце можна знайсці нашых. А ведаеш, што аб'ядноўвае ўсіх беларусаў? Вот як ты думаеш? Ну, можа, мова? Ну, мова, канешне, мова. Але на самой справе нас аб'ядноўваюць святы. Яны вот буквально у нас цяпер як бы супадаць адно з адным. Праваслаўна рыхтуецца да вербнай нядзелі, праз тыдзень у іх Вялікдзень, а ў католікаў і ўсіх, хто святкуе па новым стылі, заўтра Вялікдзень. З гэтым звязана шмат традыцыяў, якія з аднаго боку і аб'ядноўваюць нас гэтая традыцыя таксама, а з іншага велікодныя традыцыі часам бываюць такія вельмі спецыфічныя. Як да іх ставяцца, зараз і будзем разбірацца. А дапаможа нам ксёндз Зміцер Прыступа, вікарый парафіі святога Юзафа ў Лодзі. Добрай раніцы. Добрай раніцы. Вот адразу хочу задаць пытанне, звязана з адным маім асабістым забабонам. Я чамусьці думаў, што ксяндзы не носяць бароды, толькі бацюшкі праваслаўныя. Носяць, бачыце, што носяць. І это... Статут дазваляе, да? Нема ніякіх забаронаў. Пачнем з гэтага. Каму як падабаецца, то той так альбо мае, альбо не мае бараду. Скажу, што як барадачу барада вам вельмі пасуе. Так, так. Вось у падрыхтоўцы да Велікадня існуе шмат побытавых практык. Ад прыбірання дому да асвячэння ежы. Дзе мяжа паміж хрысціянскай традыцыяй і забабонамі? Хрысціянская традыцыя мае тады сэнс, калі не перагінаем першай Божай запаведзі. Першая Божая запаведзь гучыць як? Не будзеш мець іншых багоў апроч мяне. То бок, калі мы перабаршваем з гэтым і ўваходзім у іншую рэчаіснасць, якая для нас можа быць нават невядомая, і аддаляемся ад нашага Бога, трацім сутнасць нашага Бога, ну то это ўжо забабон. Ну вот, працягнем гэту тэму развіваць. Некаторыя з вернікаў вельмі вялізную увагу надаюць там значэнню нейкаму свайму святочных дзён, асабліва тых дней вялікага гэтага тыдня перад велікоднага. Там вербная нядзеля, чысты чацвер, звязваюць з імі нейкія быццам бы абавязкова такія дзеянні, напрыклад, там абавязкова трэба прыбрацца там у чысты чацвер. Ці ў вербную нядзелю пабіць вербачкай, сказаць, ці гэта адпавядае вучэнню касцёла, ці гэта чыста народная традыцыя, як тут раздзяляць? Увогуле не адпавядае вучэнню касцёла. Тому што это нічога супольнага з касцёлам не мае. Вогуле з веруючымі. Я б, прабачце, але не назваў бы нават гэтых людзей веруючымі. Але ж людзі робяць. Людзі робяць, але ёсць канкрэтна, прабачце, Христос не памёр для нашых вакон, так? Ён толькі памёр для нашага сэрца. І калі мы будзем мець бруднае сэрца, а чыстыя вокны, то які сэнс увогуле ў гэтым? Канешне, это не значыцца, што мы як вернікі, напрыклад, не можам прыбрацца ў сябе ў дому, так? Бо это звычайна, калі мы запрашаем сваіх гасцей, то маем прыбраныя нашыя хаты, так? Нашы кватэры. То бок гэта знак нашага чыстага сэрца, што я прымаю свой чысты дом усіх гэтых людзей, якіх я запрашаю. Так само, як да свайго сэрца. Але гэтым карыстаюцца розныя прадпрымальнікі. Я сёння спяшыў на эфір, бачыў каля свайго дома вялізнае такое, ведаеш, аб'яву такую, на которой там висела, пэўна, много лісткоў з тэлефонам, і там было написано «Велікоднае прыбіранне кватэраў, вокнаў» там і так далее. І ўсе лісточкі абарваны, так што гэта папулярна. А чаму вось вакол хрысціянскіх святаў, асабліва Велікадня, узнікае столькі народных павер'яў і побытавых практык? Калі няма Бога, то чалавек заўсёды сабе будзе ствараць іншых багоў.
То бок калі губляе сутнасць жывога істотнага Бога, які за нас памёр, які дзеля нас уваскрос, калі мы будзем са свайго сэрца гэта проста выкідаць, то, як кажа сам Христос, калі дом вымецены, але не загаспадараваны, то вернуцца туды 7 яшчэ горшых. І вяртаюцца гэтыя менавіта забабоны, бо чалавек са сваёй сутнасці ёй, верыць у нешта, ён хоча ў нешта верыць. Ну і калі не верыць у Бога, будзе верыць у забабоны, звычайна. Я так разумею, што вам, як святару, увесь час прыходзіце мець справу вось з гэтымі, забабонамі з гэтымі, да. Вельмі цікава, як касцёл тлумачыць з'яўленне гэтых павер'яў, адкуль яны бяруцца, там, калі не памыць вокны ў чысты чацвер, то не будзе увесь год дабрабыту ў хаце, а то, можа, і не год. Вось, і чаму гэтае ўяўленне, як яны з'яўляюцца, і чаму яны такі ўстойлівыя ўсё-такі? З'яўляецца, так як я казаў ўжо раней, што калі не мае месца для Бога, то мае месца для нечага іншага. І хоча чалавек сябе апраўдаць менавіта гэтым, што калі ён памые вокны, святы, то ён будзе святы, альбо у яго будзе дабрабыт. А тое, што ён не пайшоў да споведзі перад святамі, што ён не прыймае святую камунію, не яднаецца з Христом і не яднаецца з другім чалавекам, то як мы маем 2 загады Божыя, будзеш любіць Бога ўсім сваім сэрцам, душой і розумам сваім, і бліжняга свайго, як самога сябе. Вось першыя 2 загады ввогуле на святы, на Вялікдзень. А калі чалавек гэтага не выконвае, альбо мяняе прыярытэты, то будзе мець у забабонах справу. Але здавалася б, людзі ходзяць у касцёл і ўвесь час чуюць казань, чуюць Слова Божье, можа, і чытаюць Бібліі некаторыя, і ўвогуле свет такі дасведчаны, а вось гэтыя павер'і застаюцца такімі, што іх не выкурыш. То ж нічого надзвычайнага. Тому што Христос кажа, што Божае Слова – гэта як зерне, якое падае на рознага віду глебу. На камяністую, на добрую глебу, на асфальт. І адно дае корань, а другое не дае. Вось у некаторых дало корань, напрыклад, як, прабачце, не хачу сябе ставіць у прыклад, але я таксама жыў у Беларусі і таксама перажываў усе гэтыя святы, але, як відаць, можна жыць Богам і нармальна функцыянаваць і ўсё разумець. А калі ёсць менавіта сэрца адчыненае, так? А калі не, то застанемся пры гэтых біццям вербаў і яйках і гэтак далей. А як адрозніць традыцыю хрысціянскую ад забабонаў? Дарэчы, ёсць жа здаровая традыцыя, звязаная з Вялікаднем, правда? Ёсць, напрыклад, фарбаванне яек, ввогуле асвячэнне яек, асвячэнне велікодных страваў, так? Таму што гэта ўсё мае традыцыю, вялікую з габрэйскай традыцыі, якая ўжывалася на памяць баранка пасхальнага, так? Які народ ізраільскі, якога народ ізраільскі забіяў у дзень, калі выйшаў з Егіпта, так? Бо выйшаў да новага жыцця. Таму ўсе нашы гэта велікодныя стравы, якія мы асвячаем, яны нас... Вядома, што не яны з'яўляюцца цэнтрам, але яны нам з'яўляюцца такім знакам і дапамогаю, каб перайсці да новага жыцця, гэтага духоўнага жыцця. І не быць сканцэнтраваным на той, што тут у нас на зямлі. Неяк мне шкада вось гэтых людзей, которые вераць больш у забабоны, чым у Бога, што б вы параілі людзям, тым, хто шчыра верыць, што нічога кепскага яны не робяць, і што вось яны падрыхтаваліся, памылі, не знаю, выкінулі нешта лішняе. І самі памыліся. Што вы ім рэкамендуеце, як ім паглыбіцца ў хрысціянскі сэнс Вялікадня? Па-першае, вывучыць на памяць 10 Божых запаведзяў. А асабіста першую Божую запаведь. Не будзеш мець іншых богоў апроч мяне. І паглыбіць гэтую веду, кім насамрэч ёсць наш Бог, для чаго ён памёр, для чаго ён уваскрос. І ввогуле задаць сабе пытанне, навошта Христос памёр? Навошта ён уваскрос? Які быў сэнс ягонай смерці, уваскращення, калі гэта будуць мытыя вокны? Прабачце. А калі гэта будзе маё сэрца, моя душа, і каб я быў чыстым, то ўсе пытанні адпадаюць, правда?
Да, я же обычно продумал, я одразу продумал коммерційний такий бренд, да, там типа, як это, служба клининга Иисус Назарянин, да, а он не деля в окна, он деля чистоты наших душ, деля збавення прийшов. Мне такая пропановочка, ёсць здыму нават акуляры, бо мне, як это, вблизи без акуляр лепш бачна. Хочу провести для вас блиц. Вось, так, як пинг-понг. Это значит, что короткое пытание, ну, так, односно короткое, и короткий отказ. Готовы? Поехали. Да. Самый дзіўны великодны забабон, які вы сустракалі. Пакласці яйка под подушку і уначы даведацца, хто будзе твоім мужам альбо жонкою. Калі не стукне яйка. Ну, за ноч можа не яшчэ забыцца. І праз месяц, што? Ну, так. Добра. Ці можна на Вялікдзень абысціся без каляровых яек? Канешне, можна. Што рабіць вернікам, якія вымушаны працаваць у Вялікдзень? Працаваць. Што абавязкова трэба зрабіць у Вялікдзень? Паспавядацца. Великодная народная традыцыя, якая прысутнічае ў вашым асабістым жыцці? Споведь. То это моя традыцыя ўжо з даўніх гадоў. І, па-першае, чыстае сэрца. А каму спавядаюцца святары? Такому самому святару, як я. То бок такой, идем поспавядаемся так, одному. Докладно, так. Поспавядаліся, где-то поплакали, помолились одно за одного. А и в этом христианское братство. Дзесь і посмеяліся. А вось такое дзіўнае пытанне ў мяне. А ці можна свяціць гарэлку і каўбасу? Тут дзіўнае, нормальное практычнае пытанне. Я хотел про гэта сам запытацца. Ну, гарэлку не занадта, тому што ведаем, што ўвогуле спажыванне алкагольных напояў, яно у надліку. Яно не вядзе ні да чаго добрага, а гарэлка гэта ўжо такі больш моцны алкаголь. Але, напрыклад, віно, чаму не? Так, бо ведаем, што сам Христос нават падчас апошняй вячэры спажываў віно, так? І калі мы гэта нават проста на ўспамін Хрыста выпіяем там невялікую колькасць гэтага віна, ну, што ж гэта дрэннага? Каўбаса, яна павінна нам нагадаць не свінню, якую мы зарэзалі, а гэтага менавіта пасхальнага баранку. Таксама, як мы сёння будзем асвячаць стравы, я буду маліцца там менавіта, каб праз гэты чын, які я сёння раблю, мы ўзгадвалі гэта пасхальнага баранка, якога забіялі на знак вызвалення чалавека з няволі егіпецкай. Вы родились в Беларуси, выросли в Беларуси, там отвучились, там починали служение, а теперь протягиваете его тут и с белорусами, и с поляками. Что хочу спытать? Вы же можете поравнать, а все-таки в каким народе больше забабонов? У поляков, чи у белорусов, чи это не национальная з'ява? Это не национальная з'ява. Розные забабоны, конечно, мне так падаецца, што больш у Беларусі, аднак жа, таму што у нас ёсць вельмі моцны праваслаўны ўплыў, а праваслаўныя вельмі моцна сядзяць у забабонах, практычна ва ўсім. І мы это тлумачым увесь час. Ну, я, дзякаваць Богу, ўжо ў сваіх парафіях, там, дзе я працаваў ці зараз працую, то не маю гэтага праблему, бо скараніў. Але, ну, это, насамрэч, мне падаецца, што ў Беларусі, але это незалежна ад нацыянальнасці, ад народу. А вось такой ритуал биться яйками. Это больше гульня такая дзіцячая. Что есть катать яйки. Катаюць яйки по жолобу, так само. Так, ну, ось катание яек по жолобу, это я больше уже отнес бы до забабонов. А ось это дзіцячая гульня, якая... Так, там я бедный жачак, что-то скачу, крачак, фюктом. Это уже больше такая, як бы, забава великодная, так, якая, насамрэч, вельмі глубокага сэнсу не мае. Хаця, нават такая дзіцячая забава можа перарасці, напрыклад, у забабон, калі мы менавіта да гэтага будзем ставіцца як да нейкай мэты і цэлю свайго жыцця, і вось это прадказанне майго будучага, напрыклад, так. Я памятаю, моя мама заўсёды лічыла вельмі важным, як яна едзе ў касцёл, значит, абавязкова завесці гасцінца ксяндзу, там, не знаю, кусок сала там ці што-небудзь, і казаў, ну, а можа чалавек не есть, там, чаму-то, ну, хай будзе ведаць, што я да яго вельмі добра стаўлюся. Якія вось смешныя гісторыі ўспамінаюцца, не знаю, там, на Пасху людзі что-то такое вам приносили вам, дарили, может быть, что-нибудь такое? Да увесь час приносят, дарят. Ну, тому что просто человек, звычайно, хоче поділитися тим, що він має. Бо ён
прыходзіць і аддае ад сябе. І таму мы таксама, напрыклад, на працягу Вялікага посту вучым людзей, каб менавіта дзяліцца і добрымі ўчынкамі, і тымі рэчамі, што мы маем, каб адрываць ад свайго сэрца і даваць, бо гэта менавіта міластына, якую мы практыкуем як каталікі, напрыклад. І вось у гэтым духу людзі з намі звычайна проста дзеляцца. А я яйкі люблю. Ну што ж, добрага свята ўсім нам, і вам, і нам. Дзякуй вялікі, што знайшлі час нам усё гэта патлумачыць. З намі быў ксёндз Зміцер Прыступа, вікары парафіі Святого Юзафа ў Лодзі. Мне вельмі спадабалася гэта размова, і я хачу яшчэ раз шчыра павіншаваць усіх хрысціянаў, хто святкуе сёння, заўтра, сёння Вялікая субота, заўтра Васкрасенне Хрыстова, Вялікдзень, усіх павіншаваць з гэтым святам, а праваслаўных з Вербным тыднем. І, дарэчы, ці ведаеце вы, колькі ў Беларусі каталікоў? Давайце узгадаем. Калі ў нядзелю раніцай вы апынецеся ў цэнтры горадні ці ў мястэчку недзе пад паставамі, звон касцёлаў будзе галоўным саундтрэкам дня. Сёння каталіцтва ў нашай краіне не проста рэлігія, а магутны пласт культуры і гісторыі. Але як жыве гэтая супольнасць у 2026 годзе, распавядаем. Паводле розных ацэнак у Беларусі налічваецца каля 1 400 000 каталікоў. Гэта кожны 7-й беларус. Колькасць вернікаў крыху знізілася праз дэмаграфію і міграцыю, але сэрца веры моцна б'ецца і не толькі на захадзе краіны. Геаграфія веры застаецца нязменнай. Цэнтрам беларускага каталіцтва з'яўляецца захад і паўночны захад. Безумоўна, лідар гарадзеншчына. У некаторых раёнах, як, напрыклад, Воранаўскі, каталікоў большасць да 80%. Моцныя пазіцыі і на Віцебшчыне, Браслаў, Глыбокая, Паставы. Пры гэтым Менск застаецца цэнтрам самай актыўнай і маладой генерацыі вернікаў. Сёння ў краіне дзейнічае 515 касцёлаў, рэлігійная інфраструктура працягвае пашырацца. Яшчэ каля 30 новых храмаў зараз знаходзяцца на стадыі будаўніцтва. Касцёл актыўна засяляе і лічбавую прастору ад малітваў у TikTok да онлайн-трансляцыі набажэнстваў. Аднак адносіны з дзяржавай застаюцца няпростымі. Галоўнай праблемай застаецца лёс зачыненага чырвонага касцёла ў сталіцы і палітычны кантэкст. Пасля падзей 2020 года касцёл апынуўся пад пільнай увагай сілавікоў. Нягледзячы на выклікі, касцёл у Беларусі застаецца жывым і трывалым. Гэта супольнасць, якая ўмее захоўваць спакой і веру нават у самыя складаныя часы. Вы бачыце з намі Ярослав, а гэта значыць, што час на каментары. Ярык, што там пішуць пра падлеткаў, увогуле што пішуць нам? Да, у нас пытанне пра тое, што давайте яго нагадаем там. Што думаюць пра сучасную моладзь? Якія на цяперашнія падлеткі? Што, якія яны? Лепшыя, горшыя? Да, і там першы такі, ведаеце, алармісцкі каментар. Вельмі шмат падлеткаў хочуць з'ехаць з краіны. З Беларусі? Ну, думаю, так. А з чаго? Вось такое пытанне. І далей там пачыналі неяк разбірацца, пра каго дакладна ідзе размова, то бок пра падлеткаў ці пра моладзь, бо гэта там розныя рэчы. І напісалі так, пра з'езд з краіны падлеткі хочуць, моладзь плануе. Ну вось у гэтым... Альбо з'язджае. Ну так. Далей, гэта ўжо асабіста для мяне быў каментар, прабачце, не магу яго не прачытаць. Цяжка думаць пра моладзь, калі выкацілі каэфіцыенты на пераможцу чэмпіянату свету па футболе. Ярослав, хто выйграе? Буду, як заўсёды, заўзець за Англію, але яна прайграе. Спадзяюся, што адказаў. Ярослава ёсць таемны такі ашміножка, па которым ён будзе гадаць, да? Ці верыш у гаданне? Не веру. Правильно, ксёнд сказаў, не веру. Бой гэтым забабонам. Так. Далей, таксама былі ў эфіры размовы пра пашпарты, на самым пачатку. І быў цікавы каментарый. Ай, да таго пашпарту, што ёсць, што няма. Таму можна і так да гэтага. Я трохі тут пагаджуся з аднаго боку, а з другого боку, калі цябе выперлі з краіны, а ўздагонку і паспарта ў цябе больш няма. І такі, гары сарай. Хто ты ёсць, так. Да. Але мы ёсць. Ёсць. Мы ёсць. Мы жывыя.
Беларусы Мы любим жывучыя. Беларусь, мы любим всех белорусов, мы робим еще магчымае, каб Всё Беларусь правильно. была новой и демократичной, поэтому никто не страшен для нас. Далей цікавы каментар пра вялікдзень. У Беларусі вельмі шмат моладзі падтрымлівае традыцыі вялікдня, але заўважна, што гэта не пра царкву, а пра нейкі дзень яднання сем'яў, і гэта цудоўна. То бок наколькі я разумею, гэта такая ўжо частка поп-культуры, як Раздво, там так і вялікдзень зараз. Ну, гэта не толькі пра рэлігію, нібыта. Я То, што падтрымліваю. аб'ядноўвае. Мы ў свой Так. час збіраліся абавязкова за сталом ці ў адной бабулі, ці ў другой. Усе з'язджаліся. І дваюродныя, нават траюродныя бывае, прыязджалі. Хата не магла ўмесціць, як на вяселле. Такія традыцыі. Далей мой любимый каментар. Было пытанне да гаспадара Ксёндза некалькі хвілін таму, ці можна свяціць гарэлку, да, у святара. А мы запыталі, так. Да, вось. І там быў адказ, што нельга, так? Але в каментарах што пішуць? А каньяк? То ж перагнанае віно? Видишь, Таму- а про бренди и виски тоже Света не Віскі, запытала. лікёры. Таму ведаеце. Столькі пытанняў засталося да ксяндза з метра, што я думаю, што мы абавязкова вельмі хутка зноў паклічам яго ў госці. Да. Але яшчэ, можа, вы не ведаеце, ён яшчэ і бодибілдер, і на сайце Белсата, Белсат ЕУ, выйшаў учора з ім вялікі расповед, інтэрв'ю пра яго, таксама. цікава. Ну, так Чытайце супала, абавязкова. вельмі цікавы чалавек. Пачытайце, вельмі раю. І каментары пішыце. І я давайте апошні вам зачытаю, такі таксама пра моладзь, больш філасофскі. Валяй. Раней моладзь уступала ў шлюб, а зараз у першы шлюб. Ну, цікавая думка. Ха-ха-ха-ха-ха. А я вот был той молодью, которая жанился в 21 год, и уже вот мы Гэта вельмі круто. 30 годов разом и более, поэтому берите приклад з мяне. Это мой узрост. Не расставайтесь, с любимыми не расставайтесь. А нагадаем, сёння мы абмяркоўваем беларускую моладзь. Хутка гэтую тэму мы пачнем абмяркоўваць з нашай госці. А пакуль трохі музыкі ў эфіры. Тыц, тыц, тыц. Crying for tenderness. How much rise if you wouldn't care what you hated me? I'm trying to freeze because of you, because I get under the skin. My violet dreams
Близится 10 гадзіна раніцы, вы глядзіце раніцу з Белсатам, у студыі Светлана Зеленковская і не Анатоль Шырвель, а наша цудоўная Ганна Прышывалка. І на старце другой гадзіны паразмаўляю, канешне ж, пра моду. Ганна, табе слова. Вітаю, сябры. Сёння прынесла ў студыю модныя хіты. Бо не магу сказаць трэнды, бо калі б сказала трэнды, патрэбна было б зашмат рэчай прыносіць, бо трэндаў зараз вельмі многа. Таму топ-5 хітоў для тых, хто хоча быць на самай вяршыні моднай хвалі. Добра? І першае, што мы павінны ведаць, што сёння галоўнае натхненне моднае – гэта тэма ўсходу. І гэта ўвасабляецца ў першую чаргу вось у такіх нагавіцах. Я думаю, што многія ўжо бачылі. Іх называюць аладзіны, шаравары. Яшчэ ёсць такая назва, як блумерсы. Іх можна насіць з адзеннем больш фемінным, альбо нават больш спартыўным, будзе добра выглядаць. А можна яшчэ дадаць, напрыклад, такі топ, які таксама мае элементы ўсходу. Гэта такія зашпількі ў кітайскім стылю. І гэта яны зараз і з'яўляюцца тым самым хітом. Таму прашу, звярніце ўвагу. Але яшчэ гэты топ змяшчае такі важны тренд, які застаецца з намі. Гэта, канешне ж, карункі. Мы іх працягваем насіць з задавальненнем і падскажу такі невялічкі стылістычны лайфхак. Пэўны час мы насілі карункі, як каб яны выглядалі за адзенне, а зараз іх можна апранаць на другім слоем, на нешта больш плотнае, яркае, і гэта будзе такі сучасны, цікавы стайлінг. Ідзем далей, і хочацца сказаць, што як бы мы да таго не ставіліся, але оверсайз сілуэт адыходзіць. І так, іх актыўна выцісняюць рэчы, якія ідуць па стане. Як бы да гэтага мы не ставіліся. Так, і, канешне ж, гэта, напрыклад, легінсы. Мне здаецца, мы памятаем, дзесьці ў пачатку 2000-х мы іх ужо апраналі. І тут патрэбна звяртаць увагу на дэталі. Так, каб быў такі вот вертыкальная лінія сперадзе, каб яшчэ больш выцягваць наш сілуэт. І, канешне ж, вось гэтыя гумачкі, як тут паказаць, вось гэтыя гумачкі, якія таксама падкрэсліваюць і выцягваюць нагу. Гэта важна. Звяртаем увагу на дэталі. І яшчэ адна важная дэталь, якая будзе вельмі актуальна і можа быць у разных увасабленнях, у нагавіцах, гэта разрэзы. Вось пакажу, напрыклад, гэтыя маюць такія вялікія разрэзы, але разрэзы могуць быць розныя, і маленькія, і вялікія, і ззаду, і збоку. Як вам больш падабаецца? Вельмі сексуальна. Ну, канешне, так. Зараз мы зноў ідзем такую класічную феміннасць. І таму, калі ласка, звяртайце ўвагу. Элементы зараз і дэталі гэта вельмі-вельмі важна. Ну і пяты хіт, гэта, канешне ж, такія курткі, ветроўкі, якія зараз ідуць у першую чаргу. Усе модніцы зараз носяць такія курткі, але зноў-такі абавязковы нюанс. Гэта вось такі каўнер-стойка. Гэта галоўнае, на чым мы сёння стаім. Усе модніцы ведаюць. Ну і, канешне, што яшчэ? Я думаю, Света, вы здагадаліся. Прынт. Прынт-гарох, канешне, таксама. Ён застаецца з намі. Носім гарох у любых колерах, у любых памерах. Нас спадніцах, сукенках, нагавіцах, дзе нам толькі... А з чым можна апранаць такую куртку? А паглядзіце, нават вось. З легінсамі. І з тымі ж легінсамі. Вось ён ты самы супер актуальны лук на гэтую вясну. Са спадніцай? Канешне ж, таксама. Но толькі зараз, калі спадніца, то пад такую яна даволі таксама, вялікая, то можа быць зараз, што датычыцца спадніц, то гэта такі аловак, ведаеце, такі таксама па стане, да каленкі, каб так вельмі фемінна было і элегантна. Таму таксама звяртайце ўвагу. Які б хіт, Святлана, ты вот сабе выбрала? Мне больш за ўсё спадабалася, канешне, гэты прынт, гэта куртачка, я б яе апранула з спадніцай алоўкам. І таксама карункі мне падабаюцца. Так, сапраўды. Ну, усё гэта пра жаночасць, феміннасць і вясну. Таму дзякуй, сябры. Дзякуй, Светачка. Ну, запамінаем і будзем самымі моднымі. А ў нас хутка пачнецца размова пра беларускую моладзь, якая таксама, напэўна, модная. Але спачатку разбярэмся, каго ў Беларусі лічаць моладзю. Кажуць, што моладзь – гэта люстэрка будучыні краіны. Але сёння ў гэтае люстэрка глядзець усё больш трывожна. У Беларусі моладзю афіцыйна лічаць людзей ва ўзросце ад 14 до 31 года. Калі на мапе свету з'явілася незалежная Беларусь, такіх людзей у нас было амаль 2,5 мільёны. Сёння гэтая лічба сціснулася да 1 600 000. Фактычна, за час незалежнасці краіна страціла амаль траціну свайго самага актыўнага пакалення.
Гэты абвал не адбыўся раптоўна. Сур'ёзны удар нанесла дэмаграфічная яма 90-х. Эканамічны хаос пасля распаду Саюза прывёў да таго, што нараджальнасць упала да гістарычных мінімумаў. Цяпер тыя дзеці 90-х самі сталі бацькамі, але іх проста фізічна замала, каб забяспечыць прырост. Дзяржпраграмы падтрымкі сем'яў і льготнае жыллё не змаглі выратаваць сітуацыю. Нацыя старэе, але няма каму працаваць і ствараць новае, эканоміка замярзае, а краіна губляе шансы на развіццё. Аднак, акрамя біялогіі, у справу ўмяшалася палітыка. Падзеі 2020 года сталі пунктам незвароту для тысяч маладых беларусаў. Сёння эміграцыя – гэта ўжо не пошук лепшага заробку, а пытанне асабістай бяспекі. Краіну масава пакідаюць праграмісты, лекары, навукоўцы і студэнты. Гэтую уцечку мазгоў будзе складана кампенсаваць дзесяцігоддзямі. Замест таго, каб ствараць інавацыі дома, таленты вымушаныя будаваць будучыню ў іншых краінах. Прагнозы на будучыню пакуль не даюць падстаў для аптымізму. Калі сацыяльна-палітычны клімат не зменіцца, Беларусь рызыкуе ператварыцца ў краіну пенсіянераў. Моладзі патрэбныя не толькі ільготы, але і адчуванне свабоды ды упэўненасць у заўтрашнім дні. Беларуская моладзь, мабільная і смелая, хутка адаптуецца да любых умоваў у свеце. Але пытанне ў тым, ці захоча яна рабіць гэта менавіта дома, і ад іх рашэння залежыць, ці будзе ў нас заўтрашні дзень. Да, такія сумныя лічбы, але што? Але хочацца верыць у лепшае, мы верым. І размову пра беларускую моладзь падтрымае Дар'я Урбан, кіраўніца даследаванняў Цэнтру новых ідэй, з якой мы зараз на сувязі. Добрай раніцы. Добрай раніцы, Дар'я. Доброе утро, доброе утро. Ну вось першае пытанне такое. Каго па сучасных мерках прынята адносіць да моладзі? Ведаю, што яны зараз трошкі змяніліся, гэтыя меркі. У нас есть спадзяванне, што можа... Што мы яшчэ моладзь. Я боюсь, что я уже даже не попадаю в эту категорию, но это даже к лучшему. Да ладно. Потому что на самом деле... Ну, конечно. Потому что молодежь чисто социологически... Тут вас правильно сказали, что в Беларуси она определяется от там, 16 до 14 иногда лет до 31 года. Все так и есть. Но возрастные рамки в разных странах отличаются. И почему так происходит? Потому что на самом деле это дело не в возрасте. А дело в том, что молодежь — это такая уникальная достаточно категория людей, которые находятся в процессе смены социальных ролей. Например, они переходят от обучения к работе, меняют родительскую семью на свою собственную семью. И что очень важно, в этот момент жизни люди обычно формируют свои жизненные стратегии, свои планы, свое восприятие реальности и политические взгляды в том числе. И это их ключевая характеристика. Не возраст, а вот эта переходность этого периода. И она зависит, на самом деле, от очень многих факторов, включая, например, культурные традиции, когда принято съезжать от родителей, например, когда формируется самостоятельность у людей. То есть это не демографическая характеристика на самом деле. И то, что вы выходите из категории молодежи, ну это плюс. Это значит, что у вас сформировалась, наконец, картина жизни, картина мира, и вы стали взрослым, сталым таким человеком. Да, и мы живем отдельно от мамы и папы и харчуемся с того, что заробили. Дар'я, а чему все-таки важно доследовать молодь как особную группу? Что без этих доследований так и не убачишь? Ну, как бы, сдавалось бы, ну, ты ж люди, руки, ноги, там, голова, ну, трохи молодейшие, чем... Чему важно это доследование? Чему важно доследовать, да. Ну, слушайте, это люди, через которых в том числе происходит воспроизводство системы. Я, может, сейчас сложно немножко это объяснить, но так есть, да? Это люди, которые, как бы банально это ни звучало, наше будущее. Это люди, которые будут родителями, будут налогоплательщиками, трудовым ресурсом. Какой ужас! Очень прикладное значение появляется у этого слова, да? Но это люди, которые в будущем будут взрослыми. И значит, нам, как обществу, нужно передать им какие-то ценности, научить их нормам морали и этики, чтобы они воспроизводили ту систему, которая у нас есть. Но все не так легко. Если бы это так выглядело, общество уже давно бы загнулось. Если бы все молодые люди слушали старших и делали, как им говорят, не было бы никакого развития. Поэтому этот ресурс, не хочется мне так, эти люди вдвойне важны каждому государству и каждому обществу в целом, потому что они еще и потенциал изменения.
Потому что именно молодые люди придумывают, что нужно поменять, как это сделать. У них полно энергии, полно сил и полно идей. И очень важно соблюдать такой баланс между... Государство обычно очень хочет молодежь контролировать, чтобы воспроизводить свою систему. И очень важно соблюдать баланс между вот этим вот контролем, наставлением, направлением и свободой молодежи. Потому что если у молодежи нет свободы, как она будет развиваться? Как она будет генерировать идеи? Вы не можете генерировать идеи, если у вас постоянное давление на вас оказывается. Вот. Поэтому очень важно понимать, в каком они сейчас положении, какие у них идеи. Это такой, скорее, диагностический. У нас есть такая диагностическая потребность видеть, у нас молодежь активная или неактивная, развивается, не развивается, хочет, видит какие-то горизонты планирования, хочет активно планировать свое будущее, хочет в этом будущем что-то менять или нет. Вот поэтому важно делать исследования, проводить. А якія ўвогуле перспектывы мае моладзь у грамадстве, у якім асноўныя рашэнні прымаюць людзі старэйшага ўзросту? Слушайте, практически в любом обществе так устроено все, правда? Мы вряд ли найдем страну, в которой ключевые политические, экономические и социальные решения принимаются очень молодыми людьми. Как правило, эти люди имеют представительство в органах, принимающих решения. Я думаю, что это нормально. Так было исторически. Старейшины всегда руководили маленькими группами людей, потом они превращались уже в институциональных правителей. Но так устроено человеческое общество и его структура, что, видимо, к кіраўніцтву люди приходят, когда уже достигают какого-то сталого возраста. Но это не значит, что молодежь не должна включаться в эти процессы. Более того, мне кажется очень правильным включать ее в эти процессы, потому что, опять же, это люди, которые генерируют прогресс, которые генерируют развитие. Взрослые люди, да, у них есть устоявшаяся картина мира, в отличие от молодежи. Но эта устоявшаяся картина мира задает им очень жесткие рамки, из которых очень трудно выйти и придумать что-то, сгенерировать что-то крутое. Дар'я, не будем бояться давяраць моладзі не толькі сваю будучыню, але і сучаснасць, будем даваць задачы, якія моладзь можа быць нават лепш і вырашыць, чым людзі сталага ўзросту. Але вось што на дадзены момант, як вы лічыце, больш за ўсё ўплывае на тое, як маладыя людзі будуюць сваё жыццё, не ведаю, там, адукацыя, рынок працы, інтэрнэт, эканамічная сітуацыя ці палітычная сітуацыя. А што, наадварот, вось, прыносіць такую, выклікае фрустрацыю? Слушайте, мы же провели исследование в Центре новых идей. Да, правильное слово, да. Фрустрация, это знаете что? Это, между прочим, несовпадение ожиданий с реальностью. Так что очень важное в этом контексте слово. Мы провели исследование, я, к сожалению, не могу сейчас еще пока разглашать все его результаты, потому что оно будет опубликовано только 8 апреля. И у нас будет такая презентация на канале сайта Центра новых идей, простите, где мы расскажем про все результаты. Сейчас могу только такой тизер дать маленький. Да, вот коли ласка. Что это исследование показало, что, конечно, молодым людям сейчас очень сложно проявлять ту активность, о которой я говорила. Трудно вовлекаться в гражданские процессы, потому что она не чувствует безопасности в этом. И, конечно, это условия политической среды и социальные как последствия. Но к тому же молодежь очень сильно обеспокоена вопросами базового выживания. Если мы смотрим на то, что тревожит их больше всего, то это обычно какие-то экономические вопросы, вопросы зарплат, вопросы работ, жилья, и так далее. То есть очень базовые вещи им сейчас интересны. И мы не увидели, например, активного такого желания строить глобальные планы. В основном все планы молодежи сейчас сконцентрированы на очень локальном уровне. Построить семью, заработать немного денег, купить квартиру, вырастить детей и так далее. Нету такого глобального запроса развить общество, вовлечься в гражданскую активность и так далее. Люди не видят в этом безопасности, и совершенно логично. Вот тут начинается фрустрация. Вось вы рассказываете про сучасную молодь, а я прямо
успамінаю тыя часы, як я быў маладым, гэта быў канец 90-х, толькі-толькі разваліўся Савецкі Саюз, толькі-толькі прыйшла свабода, мы дыхалі, што называецца, гэтым паветрам свабоды на поўнай грудзі, але паколькі гэта быў таксама перыяд вельмі моцных патрасенняў, у тым ліку і да нас, то мы сапраўды думалі толькі вось над вельмі простымі рэчамі. Знайсці сабе чалавека, з якім можна пражыць усё жыццё, неяк там знайсці працу, такі базавая. В пірамідзе Маслоў гэта недзе нізавы ўзровень. Што па выніках даследавання ці ў выніках даследавання вас здзівіла, Дар'я, па-сапраўднаму? Очень хочется мне об этом рассказать, но я боюсь, что это будет глобальным спойлером. На самом деле, я не могу сказать... Да, чуть-чуть расскажу. Я не могу сказать, что мы нашли какой-то такой результат, который просто потрясающий новизны, да, придает как будто новизны. Главный вывод, что молодежь настолько адаптировалась, что даже практически не замечают этого кризиса. Да? То есть мы все привыкли говорить, что кризис, но это уже давно не кризис. Кризис был в 2020 году. Люди так не устроены, что они постоянно живут в кризисе. Они не могут так выживать, они адаптируются. И вот мы увидели, что молодежь очень сильно адаптировалась к тем условиям, в которых она живет. Тут еще важно понимать, что люди, которым сейчас 18 лет, в 2020 году им было сколько там, 14-13, да? Ну, то есть прошло очень много времени, они были маленькими, они уже привыкли к этой системе, и у них появилась такая, у них остается и сохраняется такая фоновая тревожность, но они даже в этих обстоятельствах умудряются сохранять спокойствие, приоритетом своим выбирают стабильность и вот строят свою жизнь. Як яны, дарэчы, бачаць сваю будучыню пасля ўсіх гэтых падзей, свае магчымасці і сваю ролю ў грамадстве? Слушайте, ну я вот не могу сказать, что они там как-то пессимистично это видят, потому что обычно, когда стереотипно спрашиваешь что-то там про молодежь, да, люди обычно говорят: ох уж это молодежь, или там вот они все не такие, не сякие. Нет, люди видят, у них, очевидно, стратегии на создание семьи. И там вот есть интересное отличие, кстати, на создание семьи между мужчинами и женщинами, совершенно неожиданное. Внезапно мужчины почему-то больше стремятся к созданию семьи, чем женщины. Ага. Да, мужчины почему-то больше вот стремятся к созданию семьи, чем женщины. Очень сложно мне это объяснить, потому что это, мне кажется, требует дополнительного как будто изучения. Неожиданный совершенно результат. Почему так? Но обычно такие вопросы у них на первом месте на перспективы 3-5 лет. А если мы говорим об эмиграции, потому что как будто этот вопрос всегда висит в воздухе сейчас в Беларуси, особенно применительно к молодежи, то изменилась ситуация по сравнению с 22-23 годом, когда значительное число, там почти 1/5 часть людей собирались уехать. Сейчас только 11% выражают активное желание уехать. И почти половина в сумме выражает такое латентное желание. Говорит, если ситуация не изменится или станет хуже, если ситуация ухудшится, вот тогда мы рассматриваем перспективы иммиграции, но так нет. Вот. Это к вопросу о стабилизации. Як спяваў Лявон Вольскі, ты не чакай, чакання дастала, да? Хацеў сюрпрызаў не будзе. Хацеў запытацца вось з улікам беларускага кантэкста, да? Беларусы ж, ну, такія вельмі асцярожныя ў выказваннях і у тым, што вам казалі удзельнікі вось гэтага даследавання, там ці інфармацыю дасылалі, не ведаю, якая там была працэдура, і пра гэта не цікаўлюся пытацца, але вось ці ёсць скажэнні, ці была самацэнзура, як думаеце, якія абароны у вас супраць гэтага ёсць, як гэта робіцца ўвогуле? Каб інфармацыя сапраўды была больш-менш дакладнай. Слушайте, я даже не думаю, я точно знаю, что она, конечно же, была. Потому обычно нормальные социологические опросы формируются так, чтобы там были перекрестные вопросы, задающиеся для того, чтобы одно и то же понять. Чтобы человек в разной формулировке посмотрел на этот вопрос и дал какой-то ответ. Такие вопросы мы используем. Во-вторых, мы никогда не спрашиваем прямо, не задаем какие-нибудь сложные прямые вопросы или вопросы, требующие вынужденного ответа. Например, если вы читали внимательно книжку про Карлсона, там был отличный социологический вопрос, на который невозможно ответить. Звучит он как:
Вы перестали пить коньяк по утрам? Отвечайте, да или нет. Таких вопросов мы не задаем, их стараемся как-то так абстрактно задать. Спрашиваем мы про гипотетические ситуации, про людей, которые похожи на вас, они как думают, скажите, пожалуйста. Обычно в таких ситуациях люди более-менее честно отвечают. Но, конечно, мы не можем исключать вероятности самоцензуры, особенно когда задаем политические вопросы, что люди будут избегать ответов. Но я вам должна сказать, что по структуре ответов видно, что на политические вопросы люди менее охотно отвечают. Там, конечно, больше процент отказов, и там больше процент несогласованности. Однако люди, которые хорошо владеют статистикой, умеют сделать так, чтобы можно было найти тех людей, которые, например, отвечают просто, чтобы ответить, просто заполняют там от балды. В их ответах будет видна несогласованность. Мы это все вычищаем аккуратненько, с уважением к их ответам, потому что где-то они отвечают весьма честно, где-то, где им в нерв попал вопрос. И делаем выборки только тех, у кого действительно есть мнение по этому вопросу. То есть, когда мы говорим об этом опросе, мы не говорим, это распространяется на всю молодежь. Это распространяется на ту молодежь, у которой есть мнение по этому вопросу. Вот так. Якое тонкае мастацтва выцягнуць патрэбную інфармацыю з чалавека і не спудзіць яго. Гэта як лоўля рыбы, мне падаецца. На развітанне, перад тым, як развітаемся, хачу задаць яшчэ такое удакладненне, не ведаю, ці як рэпліка. А вось гэта моладзь наша, сучасная. Як на яе ўплываць можна? Ці ўвогуле магчыма на яе ўплываць? Ці у іх такі імунітэт? У іх такі імунітэт, типа мы нікому не верым, аўтарытэтаў няма ўвогуле. Ну, застаецца нейкая камунікацыя, не ведаю там, ці застаецца нейкая сувязь паміж пакаленнямі, ці давяраюць яны нам, людзям трошки старэйшым, чым яны. Слушайте, молодежь во все времена, и в нашей, и в их, и во все вообще подряд устроена одинаково. Конечно же, на них можно влиять. Это люди, у которых формируется картина мира. Значит, они из реальности достают какие-то ответы для себя на смысложизненные вопросы. Поэтому, конечно, на них можно влиять, и многие пытаются это делать, и многим это удается до какой-то степени. Почему? Потому что, несмотря на то, что на них можно влиять, у них еще и очень большая отпорность, как это назвать на каком-нибудь языке, кроме польского, такая... Они могут дать отпор вашим идеям. Да, сопротивление, да, они могут давать сопротивление. Потому что если бы мы, как люди, как вид, легко принимали на веру все идеи, и особенно пропагандистские, мы бы, опять же, не пришли к той точке, к которой пришли. И это хорошая новость. Да, на них можно воздействовать. Да, они принимают какие-то правила игры, в которых живут. Иногда очень близко к сердцу и могут считать, что это нормально, и я вот хочу жить в таком мире. Но они легко меняют свое мнение. Ну как легко? Может быть, через какие-то кризисы, однако это возможно для них. Люди старшего поколения куда менее подвижны в этом плане. Вот. Поэтому да, на молодежь можно воздействовать, конечно же, и многие хотят это сделать, но все не так плохо, потому что молодежь и сама регулируется. Особенно, когда молодежь начинает видеть противоречие между словами и декларациями и реальностью. Это очень отрезвляющая вещь, и люди с ней постоянно сталкиваются. Так что я бы не стала говорить, что все пропало, даже с количеством пропаганды, которая сейчас существует в Беларуси. Не все пропало. Они справятся. Крытычнае мышленне гэта наша ўсё. Да, ну мы ўмелі чытаць паміж радкамі. Мне да гэтага часу гэта здольнасць захавалася. Калі чытаеш напісанае, а думаеш, што мелася на ўвазе. Можа кепска, можа добра, але вот так. Так, будзем вучыцца таксама нечаму і ў нашай моладзі. Так. Дзякуй вялікі за размову, Дар'я. Пра беларускую моладзь мы размаўлялі з Дар'яй Урбан, кіраўніцай даследавання Цэнтру новых ідэяў. Дар'я, вялікі дзякуй за размову. Ну а зараз пагаворым пра моладзь і іншых часоў і даведаемся, ці былі ў Беларусі дысідэнты. Гістарычна.
Вясна 1963 году. Менск, здаецца, самы спакойны горад на зямлі. Круглая плошча зусім нядаўна стала плошчай Перамогі з вялізным абеліскам па цэнтры. І тут у сталіцы БССР арыштоўваюць цэлую групу студэнтаў, якія збіраліся ўзарваць вежу-глушылку, якая глушыла замежныя радыёстанцыі. І гэта зусім побач з той самай плошчай Перамогі. Сергей Ханжанкоў, лідар падпольнай групы, атрымаў 10 гадоў лагероў. Па вызваленні вярнуўся ў Менск, але да самай смерці ў 2016 годзе так і не быў рэабілітаваны. Дысідэнты ў пасляваенным СССР сталі легендай. Але гэта ж не толькі непрыемныя мне Солжаніцын, Бродскі, Сахараў і так далей. Гэта украінец Левко Лук'яненка, які сумарна правёў за кратамі 25 гадоў, а пасля стаў адным з бацькоў украінскай незалежнасці. Ці Васыль Стус, паэт, якога замардавалі ў савецкіх засценках у 1985 годзе, перад самай перабудовай. Не чулі. А гэта таму, што ў адрозненне ад рэпрэсіяў 30-х гадоў у пасляваенныя часы важнай задачай КДБ было прыхоўваць рэпрэсіі, каб яно ўсё было незаўважна. Бо трэба атрымаць марку на міжнародным узроўні, каб сябраваць з ЗША, праводзіць фестывалі моладзі, алімпіяды, рабіць выгляд, што ўсё нармальна. Рэпрэсіі? Не. Гэта ў вас там у Ольстары, у Палестыне, у Вашынгтоне мітынгі разганяюць, а ў нас у СССР дэмакратыя. Дык, можа, таму мы і не ведаем нічога пра беларускіх дысідэнтаў. Гэта быў фрагмент праграмы «Каса на камень». Цалкам выпуск можна паглядзець на Белсат History. І зараз у нас спрацоўвае магія тэлебачання. Бо толькі што бачылі чалавека в праграме адной, і тут раз у студыі помач з намі актор, рэжысёр, кіраўнік клубу гістарычнай рэканструкцыі «Інвіктус» 1863, спадар Васіль Калач. Добрай раніцы, спадар Васіль. Добрай раніцы. Добрай раніцы, Васіль. І шаноўным нашым гледачам таксама зычу добрай раніцы. Ну, мы зараз паглядзелі фрагмент апошняга выпуску «Касы на камень». Ён быў пра беларускі супраціў. Але праграма «Каса на камень» яна пра мужчынскае і жаночае. Чым адрозніваецца мужчынская і жаночая версіі нашай беларускай гісторыі? Ну, перш за ўсё, поглядам на падзеі. Зразумела, мужчына і жанчына глядзяць на адно і тое ж цалкам па-рознаму. І гэта адбіваецца ва ўсім, гэта як і ў жыцці, так і ў гісторыі. І на гісторыю глядзім па-рознаму. Канешне, абавязкова. Ну як глядзяць жанчыны на гісторыю, напрыклад? Вось гэта мы і высвятляем у праграме «Каса на камень», і я раю ўсім гледачам проста прайсціся па плейлісту Ютуба і паглядзець гэтыя перадачы. Таму што вось гэты погляд жаночы, мужчынскі, ён адбіваецца ва ўсім, і вось нават у клубе гістарычнай рэканструкцыі «Інвіктус» гэта таксама бачна, таму што хтосьці займаецца вайсковай справай, хтосьці займаецца больш вывучэннем строяў, напрыклад, вось... Ну, ладно. Я бачыў, як Катя Ваданосава менавіта цябе, менавіта шабляй падчас на фінале шэсця на Дзень волі рубіла так, што я гамось там прысядаў ажно, как бы. Ну, канешне, прысядаў. А як жа, што я... Анастасія Слуцкая... Да, вот Анастасия Слуцкая, которую Светлана сыграла в свой час у фильме. Ну так, але ну, вось тут і ідзе вось гэтая кантраверсія, што гісторыю пішуць мужчыны. Пісалі, прынамсі, пісалі мужчыны. Запісвалі гэта ўсё мужчыны. Таму погляд жаночы мы спрабуем вось з-пад гэтага споду стосаў вось гэтай напісанай мужчынамі дастаць і паказаць, і чым яно рознілася. Мужчынскі падыход, жаночы падыход, як на гэта магла глядзець, там, ну, напрыклад, вось жонка дзеяча БНР на тое, што адбывалася. А як ён глядзеў на яе, на тое, чым ён займаўся. Ну, гэтага мы не ведаем, бо мы ведаем вось лічбачкі, імёначкі, падзеечкі, а асобы не бачым. Вось мы спрабуем выцягнуць вось гэтую існасць асобы, А вы ўжо выцягнулі, ўжо, пэўна, цэлая галерэя гэтых БНР-шчыц існуе. Ну, гэта вось зноўку.
Вяртаемся да Раскрывать праграмы. секрет. Праграмы Мгм. запісаны, глядзіце. Але Ладно, все ж таки, ладно. дарэчы, пра што будзе наступны Вот. праграма «Коса на камень»? Языка зняла. Расскажите-ка нам, пожалуйста. А вось на гэта я не маю права. Ага. Гэта ўжо да рэдакцыі трэба. Ну, хотя бы чуть-чуть мы же анонсируем в нашей программе гэтыя выпуски. Хоть чуть-чуть. Ну, насамрэч, тэмаў шмат. Якая будзе наступнай, я дакладна не магу сказаць, бо ўжо запісана некалькі праграм. Малайцы, ну слухай, працуюць як гэта з напераджэння. Ну окей, нядаўна на Ютубе з'явіўся яшчэ адзін гістарычны серыял з тваім Васілю Дзелам. Ён пра паўстанне акурат 1863-84 года. Говорится, если вы шукали параллели з назвай клуба Васіля, то вот яна. Але здаецца, апошнім часам пра гэта паўстанне шмат гаварылі, ўжо былі праграмы пра паўстанне. Чаму, Васіль, зноў ты да гэтай тэмы? Ну не кажы, што з-за назвы клуба, хаця можа і з-за гэтага. Не, не з-за назвы клуба. Гэта назва клуба з традыцыі з эпохі. Інвіктус нескораныя, 1863, гэта год паўстання. І тым больш, што традыцыя запісваць год паўстання, напрыклад, на знамёнах, вышыўкай ці аплікацыяй, яна была, і вось мы з гэтага сыходзілі. Чаму вярнуўся да тэмы? Чаму да гэтай тэмы? Таму што гэта эпоха, яна недацэненая, і яна недавывучаная. Збольшага мы ведаем міф, прыгожы міф, а што за гэтым міфам стаіць? І то нават не цэлы міф, а мы ведаем так, вось асобна ведаем там імя Кастусь Каліноўскі, а хто ён быў, што стаіць за ім, ніхто не ведае. Акадэмічныя гісторыкі пішуць кніжкі. А хто гэтыя кніжкі чытае, ніхто не распаўсюджвае гэтыя веды. І ў гэтай праграме мы спрабуем раскрыць тое, што было не бачна, тое, аб чым ніхто не задумваўся. Менавіта таму мы ўздымаем гэтыя тэмы. І гэта пра праграму. А вось серыял. Чаму серыял вярнуўся да гэтай тэмы? Чаму звярнуўся? Ён, здаецца, столькі сказ... Да? Ну, гэта цалкам... Цэлая серыя. Нармальна, гэта цэлая серыя праграмаў на канале «Будзьма беларусамі» пра паўстанне 1863 года. Менавіта пра тыя тэмы, якія не ўздымаліся ні ў школе. У школе пра гэта не кажуць і не казалі, нават калі я яшчэ вучыўся ў тыя часы неверагоднага адраджэння, там, у 92-м. Столькі схавана, што проста неверагодна многа можна дастаць. І нават гэтая каротенькая серыя відэа, якая будзе выходзіць на канале «Будзьма беларусамі», першае відэа ўжо выйшла, яна ўсё роўна ёй мала для таго, каб раскрыць усю гэтую тэму. Вася такі, много ўсяго выйшла мала. А што выйшла, пра што? Якія тэмы, якія героі, якія падзеі? Можа, ёсць нейкія невядомыя героі, Трошкі канкрэтызуй. былі ледзь на ўзроўні Каліноўскага, але пра якіх беларусы нічога не чулі. Вось хто яны? Я раскрыю страшную таямніцу. Апроч Каліноўскага амаль ні пра якіх герояў беларусы не чулі. І гэтым праблема. Ну, пры тым, што героі... Каліноўскі наш нацыянальны герой. Але калі мы разглядаем паўстанне, яно шматнацыянальнае. І ўзаемадзеянне гэта, яно было проста неверагодным. Вы ведалі, напрыклад, што Каліноўскі амаль 2 гады правёў у Беластоку? Да ладно. Фактычна, ён адтуль праводзіў падрыхтоўку да паўстання. Наша прывітанне беластоцкім хлопцам і дзяўчатам. А аказалася, што так. Гэта трэба было падняць польскія крыніцы і паразмаўляць з польскімі гісторыкамі. Высветлілася, што вось так, у плебаніі фарнага касцёлу была цэлая такі інтэрнат для паўстанцаў, таму што ксёндз дэкан вельмі спрыяў паўстанню. Васіль, а якія яшчэ постаці мужчынскія і асабліва жаночыя, вось яны паўстаюць, калі мы ўзіраемся ў гісторыю паўстання, паўстаюць побач з Каліноўскім? Гэта складана пералічаць, это вельмі доўга будзе. Ад гуртка Далеўскіх да Зігмунта Серакоўскага безліч. Быў такі яшчэ, па-моему, Юзеф Каліноўскі таксама. Так, але гэта быў дальні родзіч, гэта быў ксёндз. А былі жанчыны-камандзіркі?
Ці ўдзельніцы? Удзельніц было шмат. Удзельніц было шмат. Ну, самыя вядомыя гэта Ганна Пуставойтова, Ганна Хенрика Пуставойтова, Марія Петровичева, Ганна Дабранокі. Ну, былі нават тыя, хто ўдзельнічалі ў баях. Вось. Але мы паспрабуем не біяграфіі раскрываць, а менавіта сэнсы. Дзеля чаго гэта было, як гэта было, чым змагаліся і чаму змагаліся менавіта так. На чым палягала ўся вось лагістыка паўстання, чаму яно адбылося і чаму яно прайграла. Ці, можа, выйграла. Васіль, ну, нягледзячы на тое, што у цябе і у тваіх суаўтараў у гэтай праграме атрымліваецца лёгка неяк, амаль як на раніцы з Белсатам, атрымліваецца лёгка казаць даволі складаныя і важныя гістарычныя тэмы, ўсё-такі грунтуецца гэта ўсё на гістарыяграфіі, на даследаваннях. На якую вы гістарыяграфію абіраеце з паплечнікамі сваімі? На беларускую, на польскую, літоўскую, расейскую, англійскую, можа, ці французскую? Можа, ўсё аб'ядналі. А вось тут акурат як у рэканструктараў у нас няма нейкіх такіх вось палітычных прыярытэтаў. Забабонаў няма. І забабонаў. Гістарыяграфія, яна можа быць розная. Адзінае, што мы, як людзі інтэлектуальна развітыя, павінны аналізаваць, што напісана там, таму што апісанне, напрыклад, адной і той жа бітвы з боку расійскага і з боку, напрыклад, нашага, яно будзе розніцца і па колькасці параненых, па колькасці забітых, па колькасці трафеяў, якія здабылі. Нават азначэнне для удзельнікаў бітвы. Нават азначэнні будуць розныя. А крыніцы, яны ёсць крыніцы. Яны прыдатныя для аналіза. То бок мы берем, напрыклад, вось кніжку Фортескью Андерсона, па якой ужо выйшла першая серыя. Гэта англічанін, які трапіў у гарадзенскую турму як англійскі шпіён з боку паўстанцаў. Ён сцвярджае, што ён такім шпіёнам не быў, але чамусьці ён вельмі добра абазнаны ў тактыцы баявых дзеянняў з боку паўстанцаў. Можа, ён проста увлекаўся гэтым? Можа быць. Трапіў выпадкова, пасядзеў некалькі тыдняў і цудам быў звольнены. Ну і вось такія крыніцы, яны з'яўляюцца, але яны не шырокія у плане ўспрыняцця гледачом-чытачом. Кніжка выйшла на беларускай мове, дарэчы, яна ёсць. Выдавецтва, да жаль, зараз не ўзгадаю. Але можна проста сабе загугліць і знайсці яе. І тым больш, што мы зараз шукаем, дзе знайсці, дзе набыць арыгінал гэтай кніжкі, друкаваны. Вось. Яны ёсць. Гэта мы ведаем дакладна, што яны ёсць, і можна яе знайсці. Будзем шукаць, каб у клуба была гэтая кніжка. Тым больш, што таксама польскія крыніцы вельмі інфарматыўныя. Я для сябе вельмі люблю чытаць успаміны з эпохі, успаміны былых паўстанцаў, ветэранаў. Такі ёсць, так? А тут яны ў вольным доступе. Да ладно, в онлайн? Хоць у электронным, хоць у кніжным фармаце. Гэта ўсё можна знайсці. Тым больш, што польская гістарыяграфія, яна дае магчымасць нават параўноўваць вось гэтай крыніцы. Таму што, напрыклад, вельмі яскравыя ўспаміны Рамана Рагінскага, гэта адзін з паўстанцкіх камандзіраў, які першы зайшоў акурат з тэрыторыі каралеўства кангрэсовага на тэрыторыю сучаснай Беларусі. Ўжо 2 лютага ён быў... Слухай, ты так захапляльна расказваеш пра гістарыяграфію, што я прямо зацікавіўся пайсці самому гэта ўсё прачытаць. Але бачу, па вачах усё гэта ёсць пытанне. Так, мне цікавіць, а ці плануеце вы закранаць такія вострыя спрэчныя тэмы, напрыклад, дыскусію аб тым, кім з'яўляўся Кастусь Каліноўскі, і якую ідэю ён увогуле... Кім быў Каліноўскі? Кім быў чалавек, который казаў «люблю Беларусь»? Акурат ужо займаемся гэтым пытаннем. Гэтая тэма, яна вельмі вострая, таму што Каліноўскі — гэта наш нацыянальны герой. Гэта чалавек, які фактычна абвесціў беларускую нацыю палітычную. І мы не можам яго абмінуць ніякім чынам. Пры гэтым ён як асоба быў вельмі цікавы, як дзеяч быў вельмі цікавы. Гэта не проста імя на чале правінцыйнага камітэту. Гэта асоба, якая стварыла гэты камітэт фактычна.
Таму Каліноўскага мінуць немагчыма, і ў бліжэйшых выпусках вось гэтай праграмы «Беларусь 1863» акурат пра Каліноўскага. Аж хочется забить вот так вот руками и сказать, мы с нетерпением чакаем новых выпусков. Будем глядеть, будем углядаться в историю и отказывать на питание. А кем же был белорусом, чи поляком, чи литовцем человек, который сказал, люблю Беларусь. Кого любишь? Люблю Беларусь. Дякую вам вялікі, дзякую за размову такую цікавую. Будем яшчэ сустракацца. З намі быў Васіль Калач, актор, рэжысёр, кіраўнік клуба гістарычнай рэканструкцыі «Інвіктус» 1863. До речі, такі у їх пригожі реконструйовані наради, там нейкі коси, я бачив їх на марші на День волі, гэта круто. Нагадаю, што праграму з удзелам Васіля можна паглядзець на нашым канале. А яшчэ хутка, вось дакладна праз тыдзень у эфіры тэлеканалу «Белсат» прэм'ера стужкі «Саната» польскага рэжысёра Барташа Бляшкі. Вельмі моцны фільм, заснаваны таксама на рэальнай гісторыі. Толькі з ім жывую, не ведаю, што ён адчувае, пра што думае. Усе думалі, што ён нарадзіўся без слыху. Я б яго абследавала яшчэ раз. Не, кажу, што ваш сын мае адчуванне гуку. Ён проста не чуе, і гэта яго дыскваліфікуе. Чуеш, Гжэсю, гэта твой голас. Ён пачуў, але свет усё роўна яго не прыняў. Не да сістэмы звяртаюся, а да жывога чалавека. Ці паможаце вы нам адчыніць тыя дзверы? Ты хацеў граць. І граеш. Ты марыў пра гэта і маеш. Сам-насам з болем і сістэмаю. Не будзеш вучыцца ні ў якай іншай музычнай школе, ні ў якай. Сістэма зачыняе перад намі дзверы. Ад музыкі адны праблемы. Талент, які так доўга маўчаў, нарэшце загучаў. Прэм'ера мастацкага фільму Барташа Бляшкі «Саната». Вельмі хутка праляцелі амаль 2 гадзіны эфірнага часу. Як праляцелі? Уже Ну, все, это так, финал? праляцелі. Так, что мы, давай про комментарии, что там нам написали, что там... Давайте крыху нават так фіналізаваць пра моладзь. Сучасныя падлеткі, яна ёсць, яна жыве. Сучасныя падлеткі растуць у вельмі канцэнтраваным інфармацыйным поле, але гэта поле будуецца збольшага на забаўляльным кантэнце, адукацыйнага даволі мала. І вось, дарэчы, мне падаецца, вось апошні госць крышку адказаў пра адукацыйны контент. Яшчэ абавязкова глядзеце Цімоха Кудовіча. Абавязкова. Ёсць клёвы Віктора контент. Шукіловіча, так. Канешне, ёсць шмат аўтараў, якія робяць добры адукацыйны контент. Таму сачыце за аб'явамі. Это вельмі захоплены своей справой люди. Вот я правда, Вася просто запаливая, ну вот, Вася, так, Василь наш гісторык, даследчык, рэканструктор, ён запаливая просто даследовать гэта. Поэтому глядзіце Василя, глядзіце Катю Воданосу, глядзіце Акудовича, усіх глядзіце нашага Вітя Шукіловіча, глядзіце. Все вельмі стараемся, каб контент был на солнышко. Далей, ну такая база. Падлеткі жадаюць, каб побач з імі былі адэкватныя дарослыя і не было вайны. База. Мы ж адэкватныя, мы побач з вами падлеткі. Далей. Ну такое, там была яшчэ, памятаеце, так вставка модная, да, у праграме. Сучасная мода часта такая, што моладзь гатова заплаціць любыя грошы, каб выглядаць як бомж. Не пагаджуся. А я смяяўся голас, напісаў, што смяюся голас. Там Трасенка Ньюс, это я быў. О, прикольно. Далей. Ну вось, БРСМ. Гэта цудоўная арганізацыя для моладзі, задаюцца пытаннем у каментарах. Я, ведаеце, вось не ўзяў сабе сюды у гэты выпуск. З'явіўся аккаунт у Threads арганізацыі БРСМ. І просто, калі хочаце ведаць пра БРСМ, все, просто зайдзіце на гэтую старонку і пачытайце, што аб ёй думаюць. Там, па-моему, іспанскі сорам ад пачатку. Там просто, ну гэта, ведаеце, гэта асобная праграма, трэба, каб разабрацца ў гэтых каментарах. Адрыхтуй спецвыпуск. Так, і вось такая думка. Ну вось цяпер ідзе масавая ідэалагізацыя. Гэта сапраўды стварае карціну для моладзі. То бок, наколькі я разумею каментар, ці сапраўды гэта так уплывае на моладзь, што яны... Слухаю. Я вырос у Советском Союзе, нарадзіўся
под уплывам гэтага піянераў, камсамолаў і так далее. Все жыццё я антысавечак ад нараджэння, таму што маім выхаваннем займаліся дзяды, которые служылі у войску польскім, не любілі бальшавікоў і как бы вучыцеся крытычна мысліць, карацей кажучы. Ну вось я таксама заўсёды думаю аб тым, што шмат людзей, якія выраслі ў Савецкім Саюзе, выраслі вельмі інтэлігентнымі, адукаванымі і гэтак далей. Сколько компліментаў таму... адразу. Да, таму я думаю, што просто не трэба думаць, што моладзь нейкая тупая. Дзякуй, даражэнькі, дзякуй вялікі, што былі з намі ў гэты дзень. Ставце падабайкі, дзяліцеся сябрамі спасылкай на нашу праграму, ставце званочкі, каб не прапусціць нашы новыя выпускі. Подписывайтесь на наши соседки, там таксама шмат цікавага. Хутка побачимся. Доброго дня вам. Да, побачення. А святамі надыходзячымі. Убачымся завтра.
Сёння на Белсаце. А 19 гадзіне менскага часу падсумуем галоўныя падзеі дня ў аб'ектыве. А пазней, о 19:20, дакументальная стужка «Сон об